Прывітанне, шаноўнае гаспадарства. З вами Кастусь. Жыве Беларусь, слава Украіне. У вашай увазе справаздача аб зробленай працы. Але спачатку невялікая аб'ява. Подписывайтеся на мае каналы тут у YouTube, якія называюцца Кастусь ООС і Кастусь. На канале Кастусь ООС я публікую справаздачы аб зробленай працы ў валанцёрскай сфере, а канал Кастусь гэта рэзервны канал у выпадку, калі з гэтым асноўным каналам штосьці здарыцца. Таму застаемся на гэтым канале, а таксама подписываемся на гэтыя два. І яшчэ вельмі важна, у мяне ёсць таксама канал у Telegram, ён называецца Кастусь, і на гэтым канале я публікую значна больш відэа, чым тут, а таксама відэа абсалютна без цэнзуры. Там вы зможаце пабачыць тое, што ніколі ў Ютубе я паказваць не змагу з пэўных прычынаў. Таксама спасылачка на гэты канал вось тут унізе пад відэа ў апісанні. А цяпер да справаздачы. Па-першае, снайперскі прыцэл Штайнер М5XE у мадыфікацыі G29 паспяхова даехаў да снайпероў. Сродкі на гэты прыцэл мы збіралі разам з вами пэўны час, ён каштуе амаль што 3000 еўра. І гэты прыцэл неабходны для эфектыўнай працы сур'ёзнымі калібрамі на вялікіх дыстанцыях. І такая магчымасць цяпер у хлопцаў з'явілася. Велічэзны шчыры дзякуй. Пажадаем хлопцам паспяховай працы. Па-другое, квадракоптер DJI Mavic 2 Zoom, сродкі на якія мы таксама з вами назбіралі і адаслалі хлопцам, паспяхова даехаў на фронт, як вы зараз бачыце на фота. І ўжо нават пачаў выконваць свае задачы. І, наколькі мне вядома, ужо эфектыўна павялічыў колькасць хорошых расіян на Донбасе, калі вы разумееце, што я маю на ўвазе. Вялікі дзякуй вам за падтрымку і таксама вялікая падзяка ад хлопцаў за гэтую дапамогу. Але гэта яшчэ не ўсё. Для 10-й брыгады мы адрамантавалі квадракоптер. Вось вам рахунак, калі ласка. Але і гэта яшчэ не ўсё. У одну брыгаду ў Луганскую область на фронт мы набылі і перадалі кавы і вітамінаў прыблізна на 100 еўра. Зрабілі хлопцам і дзеўчынам там прыемнае. Велічэзны шчыры дзякуй і ад іх вам за вашу падтрымку. Ну што ж, мы не спыняемся, мы працуем далей, бо, на жаль, вайна яшчэ не скончылася і рашысцкія акупанты убірацца назад на свае маскоўскія балоты пакуль што не спяшаюцца. Таму і мы працуем далей, мы далей дапамагаем, падтрымліваем воінаў, якія стрымліваюць гэту чорную навалу. Далучайцеся, у нас зараз актуальная патрэба яшчэ ў квадракоптерах, і яны будуць неабходныя ў пэўнай колькасці. Мы амаль што назбіралі ўжо на адзін, але яшчэ трэба іх некалькі. Таму вось тут рэквізіты пад відэа, таксама ў апісанні да відэа. Далучайцеся, працуем да перамогі. А перамога будзе, я даведваўся. З вами Кастусь. Слава Украіне! Жыве Беларусь!